Непагадзь пакінула без электрычнасці амаль сотню населеных пунктаў. Літоўскія памежнікі выявілі падземны туннель на мяжы з Беларуссю. У сталічную новабудоўлю для шматдзетных сем'яў засялілі ахоўнікаў Лукашэнкі. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка 28 ліпеня распавядзем у бліжэйшыя хвіліны. Моцная навальніца, ліўні і шквалісты вецер абрынуліся на Гарадзеншчыну. Без электрычнасці засталіся 94 населеныя пункты ў 8 раёнах вобласці. На некаторых участках жыхары збіралі град. Найбольш пацярпелі Шчучынскі і Воранаўскі раёны, дзе падзенне дрэваў пашкодзіла лініі электраперадачы. У Воранаўскім раёне вецер таксама сарваў ці пашкодзіў дахі 140 прыватных дамоў і 10 сельскагаспадарчых будынкаў. У самой горадні залевы падтапілі вуліцы, а ратавальнікі дзясяткі разоў выязджалі прыбіраць паваленыя дрэвы. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, у рэгіёне і далей захоўваецца памаранчавы ўзровень небяспекі. Літоўскія памежнікі разам з польскімі калегамі выявілі падземны туннель у Варэнскім раёне. Пры дапамозе спецыяльных прыбораў для пошуку туннеляў зафіксавалі ваганні глебы. Аказалася, што з беларускага боку актыўна капалі падземны ход. Раскопкі пацвердзілі, на глыбіні 1,5 метра быў ход дыяметрам каля метра, працягласцю 5 метраў у глыб літоўскай тэрыторыі. Скразным ён стаць не паспеў, таму нелегальныя мігранты скарыстацца ім не змаглі. Пасля працэсуальных дзеянняў падземны лаз цалкам засыпалі экскаватарам. Для беларускай атамнай станцыі ў Астраўцы рыхтуюць новых спецыялістаў. Міжнародны адукацыйны цэнтр у сферы ядравай энергетыкі ствараюць у Калужскай вобласці Расіі. Паводле расійскіх уладаў ва ўстанове змогуць вучыцца і студэнты, што пазней будуць працаваць у Беларусі, будаваць і абслугоўваць энергаблокі АЭС. Праект называецца адным з ключавых кірункаў супрацы дзвюх краінаў. Тым часам патрэба ў кадрах беларускай атамнай станцыі відавочная. Раней паведамлялася пра планы развіцця прадпрыемства і адкрытыя вакансіі. Пры гэтым для асобных кіроўных пасадаў прапаноўвалі заробкі, што перавышаюць 6,5 тысяч рублёў. У адной з менскіх новабудоўляў на вуліцы Валадарскай, што будавалі як сацыяльнае жытло для чаргавікоў, больш за палову жыхароў аказаліся звязанымі са службай бяспекі Лукашэнкі. Сацыяльную несправядлівасць выявіла выданне «Зеркала». Сярод навасёлаў ахоўнікі, якіх рэгулярна бачаць у суправаджэнні самога Лукашэнкі, ягонага сына Мікалая ды іншых топавых чыноўнікаў. Каб набыць нерухомасць значна танней за рынкавую цану, сілавікам выдавалі льготныя крэдыты ад Беларусбанку на 20 гадоў. Большасць з іх не шматдзетныя бацькі і выхоўваюць адно або два дзіцяці. Пры гэтым у агульнай чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоваў у Менску стаяць больш за 170 тысяч сем'яў. За 3 дні ў Беларусі ў дарожных аварыях загінулі 10 асобаў. Яшчэ 46 атрымалі траўмы. Усяго за мінулы тыдзень ахвярамі ДТЗ сталі 12 чалавек. Паводле ДАІ асноўнымі прычынамі трагедыі сталі выезд на сустрэчную паласу, перавышэнне хуткасці, небяспечныя абгоны, а таксама наезды на пешаходаў і перашкоды. Негативно сказываются на дорожной ситуации установившаяся жаркая погода с перепадами атмосферного давления и осадками. Только за пятницу и выходные дни в стране произошло 29 дорожных происшествий, в которых погибло 10 человек и еще 46 получили травмы различной степени тяжести. У сувязі з ростам колькасці смяротных аварыяў Дзяржаўтаінспекцыя ўзмацняе кантроль на дарогах. Асаблівую ўвагу інспектары будуць надаваць кіроўцам маршрутных таксі і матацыклаў, а таксама грубым парушэннем правілаў дарожнага руху, якія найчасцей прыводзяць да цяжкіх наступстваў. Страшная аварыя ў Салігорскім раёне. У лабавым сутыкненні загінулі 2 чалавекі, яшчэ адна дзяўчына ў больніцы. Трагедыя здарылася напярэдадні ўвечары на трасе Менск-Мікашевічы. Паводле папярэдняй інфармацыі, 21гадовы кіроўца Мерседеса падчас абгону выехаў на сустрэчную паласу і лоб у лоб сутыкнуўся з эвакуатарам «Газель». У выніку ўдару сам кіроўца легкавіка і яго 18гадовая пасажырка загінулі на месцы. Яшчэ адну 19гадовую дзяўчыну з цяжкімі траўмамі шпіталізавалі. Кіроўца эвакуатара не пацярпеў. Па факце аварыі следчы камітэт распачаў крымінальную справу.
У Беларусі амаль завяршылася ўступная кампанія на бюджэт. Паводле Міністэрства адукацыі на першы курс ужо залічылі 32 тысячы студэнтаў, у тым ліку мэтавікаў і пераможцаў рэспубліканскіх алімпіядаў. Больш за 5 тысяч студэнтаў сёлетняга набору паступілі без уступных іспытаў або па-за конкурсам, дзякуючы высокім дасягненням у вучобе. Прыём у большасць ВНУ ўжо завершаны. Цяпер працягваецца залічэнне на платную форму навучання. Яно будзе доўжыцца да 1 жніўня. А ў сельскагаспадарчых універсітэтах да 2. Усяго збіраюцца набраць 16 тысяч платнікаў. Сталі вядомыя новыя падрабязнасці гучнай гісторыі са здзекамі са шчанюкоў у Барысаве. Як высветлілася, сёстры-школьніцы падабралі бяздомных шчанят на вуліцы, але не далі рады іх дагледзець. Адзін загінуў, а другі ледзь дыхаў. Дзяўчынкі паведамілі пра гэта маці, але тая адклала рашэнне праблемы да вечара. Не дачакаўшыся дарослых, дзеці вырашылі самастойна закапаць нованароджаных жывёлін жыўцом. Знялі гэта на відэа і выклалі ў сацыяльнай сеткі. За жорсткі ўчынак дзяцей цяпер давядзецца адказваць бацькам. Дзе шукаць прычыны гэтага здарэння і што рабіць бацькам, калі яны заўважылі ў свайго дзіцяці схільнасці да жорсткага абыходжання з жывёлінамі? Мы запыталіся у псіхатэрапеўткі Ганны Матуляк. Нужно отнестись к этому как к важному сигналу, потому что детская эмпатия не возникает на пустом месте, она не развивается в вакууме. И, конечно же, она является следствием отношений со значимыми близкими. Необходимо обязательно поговорить с детьми, лучше всего раздельно, не объединять их, в спокойной, доверительной, безопасной обстановке, уточнить все обстоятельства произошедшего доброжелательно, так, с таким посылом, что я хочу тебе помочь, чтобы этого не повторялось, и обязательно обратиться к специалистам, к психологу, детскому, подростковому и психиатру. У Баранавіцкім раёне ў вёсцы Паўлінава гарэў дзіцячы аздараўленчы лагер. Сігнал пра пажар паступіў праз сістэму «Маланка». Пра інцыдэнт паведамляе прэс-служба Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, дым ішоў з пакоя на 3-м паверсе спальнага корпусу. Пры гэтым, як паведамляе ведомства, падчас узгарання дзяцей у будынку не было. У выніку брыгада МНС ліквідавала пажар, ніхто не пацярпеў. Цяпер адмыслоўцы высвятляюць прычыны пажару. Беларускія лясы працягваюць здзіўляць сваім багаццем. У соцсетках завірусілася відэа, у якім грыбнікі знайшлі сапраўднага баравіка волата. Лесавы гігант выявіўся настолькі моцным, што звычайны нож яго не ўзяў. Давялося ўжыць сякеру. Глядзім відэа без каментара. В шоке просто. Что происходит вообще? Жесть, посмотрите. Я аж испугался реально. Почему он такой большой? И он тяжелый. Вау. Вид весит почти так же, как собака. Хотели съесть самый наш большой гриб, но ни один нож его не взял, поэтому мы решили порубить на дрова. Ух ты! Слушай, он почти чистый. Можно было сварить вообще на всю семью суп. Больш падрабязна пра гэты ды іншыя тэмы а 19 гадзіне павядуць мае калегі ў аб'ектыве і студыі Белсат. Калі хочаце падтрымаць нашу працу і дапамагчы распаўсюду незалежнай інфармацыі, пастаўце лайк гэтаму выданню ў Ютубе. Аднак найперш паклапаціцеся пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.